Містычныя мясціны, зачараваныя вёскі, лясуны, русалкі, вядзьмаркі. У Менску ў Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва адкрылася выстава, прысвечаная фантастычнаму і рэальнаму свету. Строгія дакладныя палотны Рыгора Сітніцы, фантазійная графіка Валерыя Славука, сюррэалістычны жывапіс Міколы Селюшчука, арнаментальныя працы Аляксандра Родзіна уводзяць гледача ў краіну мрояў і казак. У экспанаваных творах агульнаеўрапейская мастацкая традыцыя спалучаецца з беларускім міфалагічным светам. Усе гэтыя чэрці, ведзьмакі, пачвары, лешы, яны ж не страшныя, яны ж не адмоўныя. І беларусы, я ўпэўнены, што гэта толькі наша адметнасць, яны не ўспрымалі хтанічнае вымярэнне як адмоўнае. Нягледзячы на фантастычную тэматыку, працы на выставе экспануюцца ў межах грунтоўнага акадэмічнага мастацтва. Магчыма, таму нават самыя казачныя жывапісныя сюжэты не губляюць сувязі з рэчаіснасцю. В таких вот фантастических, таких интересных работах есть элементы реальных каких-то персонажей, реальных каких-то мест и так далее. Ну, то есть нам показалось это очень интересно, такое совмещение реального с нереальным. Выстава фантастычная і рэальная ў сучасным беларускім мастацтве адбываецца на дзвюх пляцоўках. На Някрасава, там карціны можна будзе паглядзець да 4 верасня. І на праспекце Незалежнасці, там фантастычныя творы будуць экспанавацца да 16 верасня. Андрюс Текінданк, Белсад. У вёсцы Чарэмха на Падляшшы пачаўся буйны фестываль з вясковага панадворку. Фэст праходзіць ужо 23 раз, па традыцыі збірае вельмі шмат гасцей. Сардэчнасць і гасціннасць – фірмовы знак беларуска-польскага Падляшша. Нездарма Падляшская рэгіянальная турыстычная арганізацыя прызнала фестываль найлепшым турыстычным прадуктам ваяводства за 2017 год. Народную творчасць ва ўсіх праявах і рознай стылістыцы прадстаўляе гаспадар фэсту фольк-гурт «Чарамшына». Канцэрты, спектаклі, народнае мастацтва, майстар-класы, аўтарскія спатканні, выставы. На музычнай сцэне панадворка сёлета сама Чарамшына, а таксама трыбуня туткі з Польшчы, госці з Вугоршчын, Украіны, Грузіі і Малдовы. Беларусь прадстаўляюць Тодар Зміцер Вайцюшкевіч ды гурт Вурэй. Вясковы панадворак прыцягвае крэатыўных людзей творчых у розных галінах. Губны гармонік – гэта выключны інструмент, бо праз яго можна дыхаць, выдыхаць і ўдыхаць паветра, і тады з'яўляюцца гукі. Губны гармонік увогуле інструмент таямнічы. Граючы на ім можна змяняць гукі, танальнасці, граць акордамі і паасобнымі гукамі, і ўсё гэта хаваецца ў малым гармоніку. Можна граць акордамі. Канцэрт-прагляд майстроў губнога гармоніку – адна з адметнасцяў фэсту. Таксама гасцей чакаюць майстар-класы спеву, пляценне з саломы, ганчарства, выцянанкі, дэгустацыя беларускай падляшскай кухні, фільмы, выставы, конкурс на самую смачную страву. Таму той, хто патрапіў сюды раз, прыязджае ўжо рэгулярна. Уваходзячы сюды, я адкрываю зусім іншы свет. Я фанатка музыкі фольк, але апрача гэтага цудоўная атмасфера. Людзі, варта тут быць 3 дні, каб пабачыць, як гэта ўсё выглядае. Разынка ж фэсту чацвёрты турнір балотнага футболу з удзелам 12 камандаў з Польшчы і Беларусі. Заўзятараў і аматараў гасцінная Чарэмша чакае ў гэтыя выходныя. Гарадскія замалёўкі, пейзажы і гістарычныя краявіды, якіх у рэальнасці ўжо няма. У Берэсце праходзіць выстава «Мастак і горад», прысвечаная набліжэнню 1000-гадовага юбілею гораду. 33 мастака распавялі пра свой горад алеем, алоўкам і фарбамі. Выстава праходзіць сёлета ўжо другі раз. Некоторые работы появились буквально недавно. Это свежие работы этого года. То есть люди готовились к этой выставке, думают на эту тему. Экспазіцыю прадстаўляюць, аднак, не толькі маладыя мастакі, але і вядомыя майстры, як Ігор Романчук, Тацяна Патворава. Яднае адно – талент і любоў да свайго гораду. У памяці гэта засталося, таму вось я вярнуўся да таго краявіду, які быў 20-30 гадоў таму назад. Пабачыць тое, чаго няма ўжо, а таксама сучаснае артыстычнае бачанне роднага гораду берасцейцы могуць у выставачнай зале на вуліцы Савецкай. Аматараў маладой беларускай і не толькі музыкі вітае сёння Басовішча 2018. 19-й ўжо фестываль, які традыцыйна праходзіць у мястэчку Гарадок на беларуска-польскай мяжы. Як штогод распачынае фестываль конкурсная праграма. Як падкрэсліваюць арганізатары, ужо на адборышчы заўважныя былі змены. Больш стала электроннай музыкі, менш класічнага року. Разам з пераможцамі конкурсу на канцэртнай сцэне з'явяцца сёлета Крамбамбуля, Нейрадзюбель, БН, Разбітае сердце пацана, Нагуаль, Петля прыстрасця
Іло and Friends, Сноуп Сноу, Эрик і я і гэтак далей. З польскіх гасцей Лаучэ, блакітны насарожец. У праграме таксама адмысловыя забавы для дзяцей. Імпрэза працягнецца да суботы. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.